Меня зовут Алена, і я з'яўляюся майстрам па набойцы. Набойка набіўны малюнак, то бок ён робіцца з дапамогай нейкіх штампаў. Штампы могуць быць драўляныя, штампы могуць быць зроблены з лінолеума. Раней увогуле штампы рабілі з бульбы, проста вырэзвалі, крыху падсушвалі. На штампы наносіцца фарба. Тонкім слоем трэба нанесці фарбу, але гэта таксама зразумець можна толькі ў працэсе. Правільную колькасць фарбы ты ўзяў ці не. Такой інструкцыі няма. Можна замешаць некалькі фарбаў, але вось сёння, каб было зразумелей і яскравей, мне захацелася ўзяць адзін блакіт. Усё залежыць ад таго, на якой паверхні мы гэта будзем рабіць. Калі гэта тканіна, то фарбы мусяць быць для тканіны. Калі гэта звычайная папера, фарбы могуць быць акрыл. Можна рабіць і прафесійным мастацкім алеем. Трэба яшчэ мець малаток, але таксама пад пытаннем гэта ўсё можна набіваць кулаком. Але мне падабаецца малаточак, прыгожа. Жанчына з малатком, там, просто так не падысці. Ну і сюды таксама можна аднаго паставіць. Можна, зараз я пакажу, як гэта выглядае без малатка. То бок, калі няма малатка, нічога страшнага. Можна набіць і рукой. То бок вынік у нас адзін і той жа, але мне здаецца, з малатком гэта больш прадставіцельней выглядае. Ну і прыемны гук для мяне. Суседзі ўвесь час думаюць, што ў меня ремонт. Галубка на вішні, гэта называецца, гэта я, гэта моя творчасць, гэта тое, што я раблю. Гэта мои хусткі, гэта мои завушніцы, гарлячкі на шыю. Так называецца мой аккаунт у інстаграме. Невялічкая моя мануфактура, невялічкі гэты бренд. У горадзе неяк арганізоўваўся майстар-клас па традыцыйным спевам. Песня, якую мы ўзялі першую для таго, каб навучыцца, гэта песня «Галубка на вішні». Галубка на вішні, голуб на чарэшні, галубка на вішні. Песня вельмі прыгожая. Яна мне неяк нагадала таксама дзяцінства, нейкія касцёльныя гэтыя матывы. Мы ж хацелі там да касцёла Сен-Тего. І неяк мне нагадала гэтую вёску, касцёл, бабулю. Праз год, мне здаецца, нарадзілася галубка на вішні, я ўзяла гэтую назву. Яна вельмі падыходзіць, мне здаецца. То бок усё не проста так. Самі штампы гэтыя можна набыць. Вось гэтыя раслінкі я набыла ў краме. Гэта ў цудоўні набытыя раслінкі. Вось гэтыя. А гэтых, атрымліваецца, ваўкалакаў, я не ведаю, хто это. Для мяне гэта воўк, нехта тут бачыць зайца, нехта бачыць воўка-зайца. Вось, я замаўляла, то бок гэта была моя ідэя, узяць з карцін украінскай мастачкі Марыі Прымаченка. Вось, яна таксама, напрамак яе творчасці, ён таксама інсітны, вось гэта наіўнае мастацтва. І вельмі мне падабаюцца яе працы і па колерах, і па выявах.
Таму вось гэтыя мне рабілі на замову. І ў гародні таксама ёсць майстар тыгра Алёны Кіш і лебедзей, ён мне рабіў пад замову. Таму што вось гэтых штампаў не было. Гэта моя такая, мне здаецца, задумка, каб малюнкі з дываноў Алёны Кіш перанесці на штампы. Я нідзе такога не бачыла. Ну вось сапраўды трэба мець штампы, гэта самае асноўнае. І з гэтым вельмі складана. Хто займаецца дрэвам, для них штампы гэта нешта маленькае. Гэта маленькі труд, гэта маленькія грошы, гэта не цікава. Ім хочацца больш грунтоўнае нешта ствараць, таму трэба проста не ўмаляць, калі ласка, зрабіце вось гэта, хачу вось гэта. Гэта і асноўнае, і гэта самае складанае, каб прыдбаць. Тканіна, гэта можа быць лён, бавоўна, в прынцыпе, можа быць любая тканіна, але мне падабаецца працаваць з льном вельмі. Мы з ім неяк дамовіліся. Патрэбныя фарбы для тканіны. Калі працуеш з тканінай, яны прадаюцца ў любой мастацкай краме. Пральную машынку трэба мець і прас, таму што праз сотні трэба абавязкова папрасаваць, каб тэрмічную апрацоўку прайшла тканіна і у тандэм прыйшла вместе з фарбай, каб яны зліліся ўжо. І пад хустку, пад тканіну трэба яшчэ зрабіць некую падложку. Мне так падабаюцца вось гэтыя па колерах, як у мяне атрымаліся гэтыя валошкі, ці што это, неяк вельмі. Вось зараз мне спадабаліся гэтыя валошкі, а мне вось ужо здаецца, што гэты блакітны колер неяк вельмі выбіваецца. Ну, так заўсёды. Замаўляюць усё. І хусткі замаўляюць, і завушніцы, і гарляшкі. Вось тое, што я раблю, тое замаўляюць. Больш за ўсё, мне здаецца, што гарляшкі ходзяць на шыю, таму што яны больш універсальныя. Іх можна апрануць і пад джинсы, іх можна апрануць і пад любую сукенку, і яны вельмі пасуюць сучаснаму строю. Тут варыяцыі я ніякія не прымаю, яны ў мяне дакладна на чорным фоне, то бок гэта дакладная адсылка на гэтыя маляваныя дываны і малюнкі такія інсітныя. Гэтыя птушачкі, вось мне здаецца, не памятаю, напэўна, гэта таксама з дывана Алёны Кіш, вось гэтая выява птушкі. Ваўчок гэта такая, здаецца, што маляваў дзіцёнак, але гэта малявала я. І вось гэтыя мае птушкі, яны такія з матывамі выцінанкі, то бок адна адлюстроўваецца ад другой. Гэта такой твар галубкі на вішні, таму што ў мяне на самом значыку, на маёй вось такой візітнай картцы, можна гэта так сказаць, там таксама дзве птушкі. А вось з хусткамі крыху складаней, таму што ўсё ж такі яны дыктуюць нейкі манер, нейкую мелодыю твайго знешняга выгляду, але іх ўсё роўна замаўляюць, таму што не абавязкова іх павязваць на галаву. Іх можна і зрабіць як нейкую бандану, як нейкі шалік, можна на торбу завязаць нейкім вузлом. Ну, замаўляецца ўсё. Мне вельмі падабаюцца завушніцы, я вельмі люблю, у меня іх вялікая колькасць дома і калекцыя, але маіх завушніц у мяне няма. Вось неяк так атрымліваецца, я вось сажусь і такая думаю, гэтыя завушніцы я раблю сабе. Всё дакладна сабе, потым я разумею, што яны атрымаліся вельмі класныя, мне хочацца іх паказаць, мне хочацца, каб у іх была нейкая гаспадыня, нейкая сур'ёзная, і таму яны сыходзяць. Потым нешта малюецца, вось я сажуся, таксама думаю, всё раблю дакладна для сябе. Разумею, што колеры крыху не мае атрымаліся. Всё, я разумею, што гаспадыня мусіць быць іншая для іх. І вось так кожны раз, я не ведаю, чаму так. Ну, вось няма маіх завушніц у мяне. Гэты малюнак можа і не 3-4 гадзіны. Гэты можа і, дзве з паловай я рабіла.
Ну, гэта не сам малюнак, то бок увесь працэс, тому што пасля таго, як ты павыкарыстоўваў гэтыя штампы, іх адразу трэба мыць, то бок пакідаць не трэба. Вось гэта яшчэ складана, то бок я ўвесь час бегаю да умывальніка, потым я сядаю, падбіраю гэтыя фарбы, то бок я магу сказаць, што ну, можа 2,5 гадзіны. Ну і горошак, напэўна, таксама тут узяў 2,5 гадзіны. Гэта невялікі памер, можа і 3 гадзіны. Гэта 70 на 70, то бок яна не такая складаная. Вось. Ёсць яшчэ такі варыянт каляровы. Тут таксама некалькі фарбаў, больш на кветкі. Тут я крыху адышла ад сваіх фарбаў, я вырашыла зрабіць такі аднатон, но мне здаецца, яна вельмі неяк густоўна выглядае. А тут я яшчэ дадала такі снег. То бок зубной шчоткай я разводзіла фарбу і вось так вот рабіла, то бок гэта не колер самой тканіны, гэта моя расфарбоўка. Тут такія мелкія кропкі вось гэтага снежку. А потым яшчэ і кропак гэтых дадавала. Ну, не ведаю, першы раз я зрабіла аднатон, і ён мне вельмі падабаецца. То бок як хусцінка, камусьці там будзе так прыкольна пацягаць. Ці гэта можа быць як такі вось, я бачыла, як дзяўчаткі носяць як такой шалік. То бок гэта ўсё не пад традыцыйныя строі. Гэта ўсё і сучаснае. У мяне спачатку не было хустак, у мяне былі звычайныя сурвэткі. І я проста па беражку пускала некалькі малюнкаў, і мне казалася, што гэта самае прыгожае, што можа быць. Бо я зараз гляджу на свае першыя працы і думаю, ну такое, вообще никакое. То бок сурвэткі яны дакладна былі падораны на Новы год. Я памятаю, што пад каляды у меня з'явіліся вось гэтыя тыгры, лебедзі у меня з'явіліся, я вось з імі хусткі ўжо падорыла. Вось. А завушніцы у меня было першыя 3 пары, і у мяне іх набылі адразу маі знаёмыя ці сябры. І вось я памятаю 3 чалавекі, хто іх вельмі захацеў. Я іх прадала, ну, хацела даць бясплатна, але ніхто не ўзяў. Вось, і мне здаецца, што гэта правільна, што я за першыя завушніцы атрымала грошы, то бок, хоць і невялікія, але гэта мне неяк так удало думку ў галаву, што гэта можа быць прададзена, гэта камусьці трэба за грошы, а не проста так. Што ён сюды не ўлазіць. Пра ваўка ёсць шмат і казак, і шмат цікавых песен і вершаў. Мне здаецца, што адзіная казка, якая не вельмі файным свеце прадстаўляе ваўка, гэта чырвоны каптурык. Ва ўсіх астатніх казках ён вельмі добры. Ён там царэвіча некага са сваёй царэўнай вывозіць. Вось, у вершах ён заўсёды галодны, некі самотны, і ў песнях таксама ён некі галодны і самотны, то бок яго трэба толькі падкарміць, і насамрэч ён нармальная жывёла. Ён мне вельмі сімпатызуе, таму я яго паказваю як нешта такое добрае, як нешта ласкавае. То бок гэта сапраўды такі ваўчаня, якога трэба толькі падкарміць. І на маіх завушніцах, так на хустках яго пакуль што няма, і на маіх завушніцах ён, мне здаецца, лагодны. Галоўны вор своечасова скончыць, ну, остановіцца. Вось, таму што калі ты гэту грань пераскокваеш, потым атрымліваецца, ну, нешта такое. Всё, я разумею, што я больш не хачу.
Яшчэ будуць кропкі, хутчэй за ўсё, ці блакітныя, ці карычневыя. Ну, вось нешта такое. Будзе нейкі шалік камусьці. Ну, гэта так. На хуткую руку, можна сказаць. Звычайна мне з колерамі хочацца паіграцца. Ну, каб паказаць, гэта не кепскі варыянт. Гэта будзе абшывацца. Можна пакінуць і такі край. Ён больш натуральны, вось, нейкі такі аўтэнтычны. Але я падшываю, таму што я хвалююся, што яно будзе сыпацца. Хаця гэты лён не будзе сыпацца. Ён дастаткова шчыльнае, перапляценне нітак у яго. Вось, тым больш краіла я яго ўручную, па нітке. То бок ён вельмі роўны, сыпацца ён наўрад ці будзе, але не ведаю, можа вось акурат гэту і пакіну так. Ужо як каму падабаецца. Ну так, я яшчэ вось да гэтай кветкі я дамалёўваю, тут крыху, расфарбоўваю яе ўручную. Мне падабаецца гэтая ветачка. Вось я раблю вось гэтыя ягадкі, як яны мне падаюцца, я раблю іх іншых колераў. Таксама вось ад працы цяжкой адвалілася вушка у гэтага воўка. Я яго таксама дамалёўваю ўручную. І будуць яшчэ кропкі. Майстрам набойкі можа стаць, паспрабаваць гэта рабіць, можа любы чалавек, хто хоча займацца нейкай творчасцю. Колеры падбіраеш сам, якія ты хочаш, колеры хусткі падбіраеш сам, тканіну таксама можна любую сабе абраць. Можна рабіць паштоўкі на паперы, касметычкі, не абавязкова хусткі, торбы для куплі. Правілаў ведаць не трэба. Нават калі ты не ў ладах з рытмам, калі ты кампазіцыю ведаеш толькі недзе умоўна, я умоўна ведаю кампазіцыю, усё роўна ўсё можа атрымацца. Пакуль ты сапраўды не будзеш любіць сваю справу, майстрам называцца не будзеш. Майстар – гэта чалавек, які мусіць любіць гэта ўсё, што ён робіць, захапляцца кожным сваім дзеяннем, калі ён нешта спрабуе нарадзіць на гэты свет ось сваімі рукамі. І калі ты хочаш гэта паказаць, як гэта робіцца іншаму чалавеку і пабачыць вынік сваіх дасягненняў праз іншага чалавека, то бок калі ты ўжо гэта перадаў камусьці, мне здаецца, вось гэта майстар ужо высокага класа, высокага ўзроўню. Напэўна, любоў і магчымасць дзяліцца